Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами ў празе Дмітрый Гурневіч, а на сувязі са мной сёння з Каліфорніі Надзея Нортон. Прывітанне, Надзея. Прывітанне, Дмітрый. Надзея Нортон, прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў Амерыкі, правильно назваў вашу арганізацыю? Правильно. Вось, это новая арганізацыя, вы пазней пра яе раскажаце. А сёння мы з Надзеяй хочам пагаварыць пра тое, як беларусы за мяжой, беларуская дыяспара можа і як дапамагае беларусам у Беларусі тым працэсам, якія там адбываюцца. Магчыма, што яшчэ можна зрабіць тое, каб все-таки беларусы гэта адчулі, каб это было эфектыўна. Надзея, давайте спачатку пагаворым увогуле вось пра Злучаныя Штаты, паколькі вы там жывяце ўжо не першы год. Раскажыце увогуле, як вось беларуская дыяспара ў Злучаных Штатах вось адрэагавала на тое, што бываецца апошні, скажем, ўжо фактычна амаль што год. Што такога прыкметна, на вашу думку, адбываецца у сувязі з гэтым у Амерыцы? Ну, як вядома, што дыяспара гэта працяг, да, то есть краіны, вось, з якой яна паходзіць, і фактычна тыя самыя працэсы, якія адбываліся на Беларусі летась, яны адбываліся і ў дыяспары, у тым ліку, конечно, у Злучаных Штатах. То есть я уже тут живу 10 гадоў, вось, і, ну, час ад часу прымаю удзел у розных мерапрыемствах, все такое, але такой хвалі салідарнасці, якую я побачила вось летась, то есть у нас был, напрыклад, дзе Сан-Франциско, то есть 26 чэрвеня быў самы першы ланцуг салідарнасці зарганізаваны тут у нас, вось, і калі я прыйшла і побачила там 10 каля 200 чалавек, прычым большую частку я з іх не ведала, і вось гэты запал унутры, я просто, ну, гэта было просто нешта неверагоднае, і, конечно, тады я не ведала, што гэта толькі пачатак. Вось, прыкладна такія ж самыя працэсы пачалі адбывацца ў некаторых штатах і гарадах Злучаных Штатаў Амерыцы, але, конечно, самы такі буйны всплеск, гэта менавіта жнівень, то есть падзеі 9 і 13 жніўня узбудзілі просто нейкую, ну, такую велізарную акіянскую хвалю, як з боку Атлантыкі, так і з боку Ціхага акіяна, Пасіфіка. Вось. І гэта вылілася ў проста беспрэцэдэнтную колькасць акцый пратэсту, салідарнасці, раллі самых разнастайных. То есть, напэўна, самая буйная, гэта быў, конечно, Нью-Йорк, куды з'ехаліся прадстаўнікі беларусаў там з розных штатаў, гэта было каля 2000 чалавек сабралося, тут на заходнім узбярэжжы 500 чалавек прыкладна прыйшло на акцыю вось 15 жніўня, і, ну, гэта, конечно, просто мы, скажем так, мы адчулі, што вось яна, Беларусь, тут таксама з намі, але і гэта было вельмі такое моцнае пачуццё, якое было вельмі неабходна быць разам. Вось, быць разам, стаяць, выказвацца, вось. І з тых часоў гэты працэс не спыняецца. То есть тады просто быў такі вельмі моцны штуршок, і, ну, на сённяшні момант гэта ўжо, напэўна, ну, мы падлічвалі, ну, я думаю, што па 1000 разнастайных акцый, ну, я маю на ўвазе па Злучаных Штатах, праводзіцца, і гэта практычна кожны выходны ў самых разнастайных штатах. Вось. Патлумачце, ласка, вот тым нашым, на першую Беларусі, нашим гледачам, которые, магчыма, не до конца разумеюць, навошта гэта праводзіць за мяжой, калі, ў прынцыпе, все масавыя акцыі не маюць нейкі сэнс у Беларусі, і яны, магчыма, не разумеюць, навошта, які сэнс. Я разумею, это сімвалічныя акцыі, это важна для людзей, которые іх удзельнічаюць. Вот ваш уласны досвед, навошта гэта рабіць? Ну, навошта, конечно, я думаю, што перш за ўсё просто людзі, якія знаходзяцца тут за мяжой, вось, яны не могуць маўчаць, яны не могуць спакойна сядзець дома, і ім трэба выйсці і выказаць сваю пазіцыю у дачыненні да гвалту і ўвогуле таго, што адбываецца на Беларусі. Другі момант гэта, безумоўна, падтрымка, то есть, потому што гэта перш за ўсё акцыі салідарнасці з Беларусю. Але таксама вельмі важны чыннік, і яго трэба ўлічваць, і мы гэта ўсё больш і больш усведамляем, гэта даводзіць да ведама людзей тут, амерыканцаў, вось. І гэта тычыцца там амерыканцаў у сэнсе не толькі там народжаных альбо там прыехаўшы, але мы проста адчулі, як мага больш людзей, калі ведае пра гэта зусім
іншая сітуацыя складаецца, то есть пачынаецца менавіта такое стварацца беларуская павестка, агенда. Вось. І на пачатку, канешне, хтосьці ведаў, хтосьці не ведаў, але зараз я ўжо вот праехалася зараз па ўсходняму узбярэжжу, там розныя гарады і все такое, і я магу сказаць з упэўненасцю, што сітуацыя, калі ты ідзеш у цішоцы і ў цябе прысутнічае бела-чырвоная белая гамма альбо герб пагоня, табе пазнаюць на вуліцах і не беларусы. Ситуация. Вашингтон, лiterально месяц тому мы сидим каля обелиску Джорджа Вашингтону, просто сидим нешта ў телефонах, корпаемся, побач маленький сцяжок на траўцы ляжыць. І мы чуем з акцентам «Жыве Беларусь». Падымаем вочы, то есть ідзе такі прыстойны чалавек, бачна, што ён бегаў, ён пабачыў гэты маленькі сцяжок, і ён прыпыніўся, і яму было важна сказаць гэта слово, тым самым выказаць падтрымку. І гэта я сустракала ўжо ў вельмі шматлікіх гарадах. То есть толькі бачыць, адразу падыходзяць «Oh, are you from Belarus?» і пачынаюць як бы выказваць там тое, або там дачыненне да самалёта, хтосьці жартуе, што лепей туды больш не лятаць. І гэта, то есть зараз вот праз 10 месяцаў нашага такого пратэста і прысутнасці Беларусі ў амерыканскай свядомасці мы пачалі бачыць вынікі. Гэта таксама азначае, што яны далучаюцца да нашага супрацьстаяння, становяцца таксама салідарныя, і мы пачынаем гэта бачыць на самых разнастайных узроўнях, потому што пра Беларусь кажуць. Вось. І не проста там, калі яна была там раней, мне, конечно, не магло не радаваць, што мае сваякі амерыканскія, вось, яны, па-першае, конечно, былі вельмі ўзрушаны тым, што адбываецца, але гэта ўжо такая, адукаваная пазіцыя, да, то есть гэта ўжо не то, што нас там успрымаюць як Зімбабве, увогуле невядома дзе. Там, што вы маеце на ўвазе, што ваш амерыканская, паколькі у вас муж амерыканец, як бы яго так, да, ягоныя свае... Нет, яны ніякім чынам не звязаны, і яны, у прынцыпу, як бы так, яны, конечно, ведалі, што я там з Беларусі, ўсё такое, але, як бы гэта ўсё роўна было нешта такое далёкае, але менавіта падзеі на Беларусі, вот эта прысутнасць у сродках масавай інфармацыі, то, што увесь час гаворыцца, і што мне вельмі падабаецца, што вот з'явілася такая, павага, перш за ўсё, то есть гэта вот не просто там нейкая там жаль, да, ой, спачуванне, нет, перш за ўсё ідзе павага, потым, конечно, як вы, то есть трымайцеся, мы там з вами. І што мяне, напрыклад, таксама асабіста вельмі ўзрушыла майго мужа, амерыканца, дядзя, які ніякага дачынення, апрача таго, што ён ведае мяне, што я з Беларусі, ён ужо некалькі разоў мне дасылаў адмыслова чэкі, вось там, па некалькі сотняў даляраў, і прасіў перавесці на падтрымку пратэста. Вось, і, гэта як бы... І гэта таксама дзейнасць вот, беларускай дыяспоры, у тым ліку у Злучаных Штатах, разнастае, то есть нас пазнаюць. То есть зараз ты ідзеш са сцягам, людзі крычаць «Беларусь», ты едзеш са сцягам, людзі крычаць там «Long live Belarus», то есть гэта ведаюць, гэтага проста не было. То есть гэта былі спарадычныя выпадкі, асабліва калі робім разнастайныя там аўта, мото, вело, раллі, да, вось гэта ўсё так буяе, гэта лунаюць сцягі, людзі вельмі добра рэагуюць, таксама падыходзяць, чым мы можам дапамагчы, куды можна перавесці грошы, што, да як і так далей. І адна з нашых задачаў, я бачу дыяспору ва ўсім свеце, менавіта вот падтрымліваць гэтую павестку дня, каб пра нас гаварылі, нас бачылі, нашу прысутнасць. Вось менавіта перад практычным пытаннем, пра практычную дапамогу, ще пытанне пра сімвалічнае. Была такая акцыя, калі не памыляюся, вы перавадавалі чорна-белы сцяг, так, у розныя штаты. Як это адбывалася, дзе ён зараз увогуле? Акцыя працягваецца, гэта хутчэй уже такі ператварыўся ў самастойны праект, ён так называецца «Падарожжа БЧБ», то есть на сённяшні дзень ён прайшоў праз усе Злучаныя Штаты, я маю на ўвазе перасёк, вось, і на сённяшні дзень ён знаходіцца ў Шарлот, паўночная Караліна, вось, і яны рыхтуюць перадаць яго, здаецца, у Атланту, і гэта таксама, як апынулася, была вельмі ўдалая ідэя, потому што на сённяшні дзень сотні людзей былі заангажаваны ў гэтую акцыю, і гэта трэба бачыць твары людзей, потому што, атрымліваецца, мы пачыналі тут у Каліфорніі,
Каліфорніі, а потым так супала, што я ізноў перасеклася з ім на ўсходнім узбярэжжы. Але гэта сімвал, гэта штандар, гэта то, як яго носяць, то, як яго прымаюць, то есть гэта ўжо такое, ну, ён уже мае сваю асабістую гісторыю, такі вельмі вялікі гонар. І я бачу вот это вот пачуццё павагі да нашых сімваляў, і мы таксама разам з ім мы вырашылі не пісаць нічога на самім сцягу, то есть ён чыста чырвона-белы, але з ім падарожнічае альбом, і дзе там уже кожная суполка, да якой яна трапляе, распісваецца пажаданні, свае фотаздымкі, і гэта, ну, гэта таксама ўзрушае, уже зараз праглядаючы там 20 штатаў, конечно, гэта вельмі ўзрушае. Вось. І потым у Еўропу хутчэй за ўсё паедзе. Ну, гэта як бы сімвалічная частка. А раскажыце, калі ласка, ці адбываецца нейкая падтрымка, ну, як кажуць, не вучы мяне жыць, а дапамажылі так. матэрыяльна. Ці ў гэтым сэнсе, ну, вядома, што людзі, шмат людзей пакутаюць, такі ёсць і палітвязні, і людзі асталіся без, в прынцыпе, без кармільца, і ў прынцыпе штрафы нейкія. Гэта не ёсць арганізаваны ў Лучаных Штатах, ці гэта робіць што-такі праз гэтыя агульныя фонды, там, Buy Sol, Buy Help. Ну, конечно, Buy Sol, Buy Help і іншыя фонды, то есть увесь час ідуць данаты туды, вось, але я ведаю просто, што на сённяшні момант не магу агучваць літаральна, якія праекты мы падтрымліваем. Не, але гэта увесь час ідзе, гэта тычыцца і сем'яў палітвязняў, вось, і разнастайных іншых праектаў да нас час ад часу звяртаюцца людзі. Адзінае, што мы гэта робім не публічна, каб, ну, зразумела, па якой прычыне, то есть тут, як бы, ідзе такая фандрейзінгавая кампанія менавіта па Злучаных Штатах, потому что мы як бы уже даведаліся, хто дзе жыве і гэтак далей, і стварылі такую сетку беларусаў у Амерыке, і гэта, конечно, значна спрашчае сітуацыю. Калі ёсць пэўны зварот, мы звычайна верыфікуем кейс, што гэта і як, потым збіраем грошы і перадаем, вось, як мага такім небяспечным спосабам. Так што гэтыя моманты абавязкова ідуць. Ну і плюс, конечно, намагаемся ангажаваць іншых людзей. Ну і з тых, што вядома, гэта падтрымка рознымі штатамі стачкамаў або нашых завачан, вось, якія апынуліся, то есть там Нью-Йорк падтрымлівае Беларусь Калій. Што тычыцца Каліфорніі, мы ўключыліся ў падтрымку дваровых ініцыятываў, і гэта таксама працягваецца. Вось. Потым ёсць яшчэ такая форма, яна не характэрная не толькі для Злучаных Штатаў, агулам, калі пэўная краіна, беларусы з пэўнай краіны бяруць пад апеку пэўны горад на Беларусі. Вось. Ну, вот такім чынам Сан-Францыска, напрыклад, падтрымлівае Жабінку. Вось. І, ну, мне здаецца, гэта, да, гэта такая вельмі класная кааперацыя. Яны адчуваюць... Ну так, да. Вось. Ну неяк так вот апынулася даволі выпадкова насамрэч, то есть там у нас не было такого, што я там Жабінкі і все такое, не, это неяк выпадкам. Так што фінансавая падтрымка безумоўна, і, ну, напэўна, пра ўзаемадзеянне з кангрэсам або пазней пра гэта. Вось. Ну якраз я хацеў спытацца, наколькі ўдаецца быць лабістамі, скажем, беларускага пытання ў нейкіх палітычных колах. Ну, я не ведаю, як гэта адбываецца ў Амерыцы, ці это кангрэсмены, ці это нейкія сенатары. Ну, трэба адзначыць, што беларусы ізноў-такі, да, то есть мы нічога не ведалі, нічога такого не рабілі вось да 2020 году, а не, ну, толькі гэта лабаванне, хто там, што там, дзе, вось. Ну і, конечно, ўся сітуацыя, якая склалася, і калі паўстала так вельмі сур'ёзна пытанне пра акт аб дэмакратыі ў Беларусі, DBA, як ён тут скарочана называецца, вось гэта, напэўна, наш такі быў першы досвед беларусаў, ну, ва вялікай колькасці стаць лабістамі, увогуле дачыненне, да, што як працуе, потому што ніхто не ведаў. Я па шчырасці сама падаведвалася, хто які дзе кангрэсмены, да, хто ўзначальвае бальшыню там. І гэта не толькі маё. Так, ёсць форма зварота, і гэта адбываецца звычайна праз петыцыі, і ёсць такая вельмі класная аплікацыя, якая дае магчымасць хуткага зварота да кангрэса і да прэзідэнта, называецца ResistBot. Вось, яна даволі часта тут выкарыстоўваецца. І, ну, як вядома, я пераканана, што калі бы не актыўнасць беларускай дыяспары ў Злучаных Штатах, вось, то, конечно, не ўдалося бы нам, потому что калі мы зараз глядзім назад, гэта было практычна немагчыма за 3 месяцы правесці праз увесь спектр кангрэсу, вось, і потым у самы апошні вагон ускочыць,
омнібус біл, вось, і ўсё ж такі перад вакацыямі быў зацверджаны і прэзідэнтам, і кангрэсам гэты акт аб дэмакратыі Беларусі. Гэта быў такі першы вялікі поспех. Вось. А далей праца працягвалася, і вот зараз літаральна гэтымі днямі я вельмі хачу звярнуць увагу гледачоў, хто глядзіць, асабліва са Злучаных Штатаў. То есть зараз праводзіцца таксама вельмі буйная акцыя, гэта называецца Stop Violence in Belarus, і мы просім аб вызваленні палітычных вязняў, то есть менавіта праз гэта. Зварот ідзе да Кангрэса і да прэзідэнта. Вось. І на сённяшні дзень ўжо падпісалася 1000 чалавек, вось, што больш, на 300, может быть, 200 подпісаў за папярэднюю падтрымку, папярэдні акт аб дэмакратыі. Я вас припыню на секундочку, я просто дадам гледачам, раскажу, што ў заходнім свеце лічыцца, што один подпіс грамадзянина гэта прыблізна 300, ён прадстаўляе 300 чалавек. То есть фактычна, калі падпісалася 1000, то гэта 300 000 чалавек для уладаў мае такую сілу. Працягвайце. Так, вось. І мы пачынаем якраз такі вот разумець, потому што адна справа, дзесьці хтосьці чуў, але тут у кожнага беларуса, хто ўключаецца ў гэты працэс, атрымоўваецца разуменне, што я не просто тут сабе так просто жыву, а мяне чуюць, і чуюць не абыдзе, а як тут прынята казаць, up the hill, вось, і ты пачынаеш бачыць усё больш артыкулаў пра Беларусь. Вось. Ну і, конечно, самое, то есть я яшчэ раз паўтаруся, гэта называецца Resist Bot, яна зараз, нумары петыцыі віруюць зараз по Фейсбуку, на ўсіх беларуска-амерыканскіх платформах яны ёсць. Можете просто зайти на сайт нашай арганізацыі ABBA Together, і там Voices of Belarus, там будзе падрабязная інструкцыя, як гэта зрабіць. Гэта займае літаральна 1-2 хвілінкі. Вось, сёння мужа прымусіла таксама, кажу, ты прэзідэнту то даслаў? Кажу, не даслаў, даслаў. Вось, так што, калі ласка, далучайце таксама не толькі самі, але прасіце сваіх сваякоў, сяброў. Вось, і у мяне таксама просьба да прадстаўнікоў іншых дыяспораў, суседзяў, украінцаў, палякаў, латышэй, эстонцаў, літоўцаў, расіян таксама ўключацца ў гэты працэс. Вось, потому што нам гэта вельмі важна. Вось у нас засталося літаральна 4 дні перад сустрэчай Байдена і Пуціна, каб усё ж такі як мага больш вынесці Беларусь на павестку, і каб усё ж такі гэта нашае пытанне там абмяркоўвалася, але на больш сур'ёзным узроўні, потому што мы паказваем тут, што ў Злучаных Штатах беларусам гэта вельмі важна. Вось. І, падпісвайце абавязкова, потому што ніколі не ведаеш, куды гэта прывядзе, і зараз мы вучымся вот гэтаму ўзаемадзеянню знізу, як можна ўплываць на палітыку зверху. Гэта вельмі цікавы працэс. Адным з такіх інструментаў, это з'яўляецца беларуская арганізацыя ў Амерыцы, ёсць іх некалькі, ёсць база ў Нью-Йорку, не толькі ў Нью-Йорку, ёсць розныя абсолютно ініцыятывы. Вы недавно стварылі ассоциацию, знову ж калі памыліцца, ассоциацию беларусаў Амерыкі. Расскажыце, што гэта такое, навошта вы стварылі, калі, ў прынцыпе, існуюць і з іншай арганізацыі такого ўжо? Галоўная ідэя гэтай арганізацыі, гэта так званая umbrella organization, то есть такая парасолькавая, якая дасі платформу, куды б маглі далучацца, аб'ядноўвацца, прыходзіць са сваімі ідэямі розныя беларусы. То есть тут зусім не важна, там будуць ли яны належаць да арганізацыі або не. Вось, неўзабаве мы будзем абвяшчаць правілы ўваходу ў нашу арганізацыю. Як она сталася, то есть по вялікаму рахунку гэта арганізацыя беларускіх суполак у Злучаных Штатах. То есть туды увайшлі людзі, якія па сутнасці іх стварылі, развілі, вось, то есть гэта актывісты, адміны арганізацыі акцыі, вось яны якраз такі ўваходзяць у гэтую арганізацыю. То есть, скажем так, трэба усвядоміць, калі не было гэтых суполак, у нас бы не адбылося гэтай арганізацыі. Адзінае, што гэты працэс у нас пачаўся ў верасні. Вось, на гэтай хвалі мы вырашылі, трэба што аб'яднаць вот самых актыўных людзей па розных штатах. Атрымалася 25 розных суполак з 14 штатаў і іншых гарадоў. Вось, і мы пачалі супрацоўніцтва вельмі шчыльнае, то есть з верасня, вось, па сённяшні дзень, гэта штотыднёвыя сазвоны, гэта абмен інфармацыі, каардынацыя дзеяння, правядзенне агульных уже акцый, агульнаамерыканскіх, но самае галоўнае, мы ведаем адзін аднаго, і мы зразумелі, што мы можам працаваць разам. Вось, то есть, гэта то есть была створана такая вельмі добрая, на мой погляд, глеба, і потым натуральным проста чынам прыйшло рашэнне, што трэба выходзіць на больш высокі ўзровень, вось, і ствараць
ствараць арганізацыю, поэтому яна была створана. Вось зараз яшчэ ідзе працэс, там просто ён шматкрокавы рэгістрацыі, то есть гэта як бы працягваецца, але мы вырашылі, што людзі мусяць пра гэта ведаць, але праекты, якія у нас уже сёння былі і працягваюцца, яны ёсць. І зараз вот мы набіраем воланцёраў на разнастайныя праекты, будзем далей гэта прасоўваць. Таксама падчас так атрымалася, што я у якасці прадстаўніка арганізацыі праехалася па 5 гарадах усходняга ўзбярэжжа, таксама Midwest, так званы Чикаго, дзе сустракалася з беларускімі суполкамі, але таксама з прадстаўнікамі больш старой генерацыі і з прадстаўнікамі іншых арганізацый, як то База, Пагоня, фундацыя Крычэўскага і так далей, потому што нам было вельмі важна навязаць кантакты, пазнаёміцца, сказаць, што мы адчынены да супрацоўніцтва і магчыма намацаць нейкія кропкі, дзе б мы маглі выступаць разам. То есть тут, скажем, мы шмат чаму навучыліся ў іх, і я лічу, чтобы калі б не старыя арганізацыі, то не было б такой прысутнасці і такой актыўнасці ў Злучаных Штатах сярод беларусаў, потому што яна, в прынцыпу, мае ажно пасляваенную гісторыю, то есть доўжыцца з 50-х гадоў. Вялікі дзякуй. І хочу сказаць, што адзначыць, што вельмі ветліва яны прынялі гэты факт пра стварэнне новай арганізацыі такой. Сказалі, што гэта трэба, што давайце, бярыце эстафету, і, в прынцыпу, было такое, карацей, нас прынялі і падтрымалі, за што дзякуй вялікі. Злучаныя Штаты Амерыкі – это самая магутная дзяржава свету. І як вы беларус Амерыкі, на вашу думку, што б вам хацелася, так, з палітычнага пункту гледжання, каб зрабіў амерыканскі ўрад, Джо Байден, адносінах да Беларусі? Number one, кажуць, так? Ізноў-такі мы, напэўна, вяртаемся да гэтай тэмы, якая зараз вельмі такая балючая. Гэта якраз-такі вельмі вялікія спадзевы, прынамсі, з нашага боку ёсць на сустрэчу Джо Байдена і Владзіміра Пуціна, дзе на сённяшні момант адным з самых ключавых пытанняў стаіць Украіна, але хацелася б, каб тады таксама увайшла Беларусь, і магчыма, каб у Злучаных Штатаў была больш патрабавальная пазіцыя ў дачыненні да Расіі, потому што мы, конечно, цудоўна разумеем, што калі будзе згода з боку Расіі, тады можа змяніцца сітуацыя на Беларусі вельмі моцна. І гэта, конечно, не толькі адстаўка, але, магчыма, яшчэ больш сур'ёзныя санкцыі. Поэтому з гэтага пункту гледжання мы на гэта разрахоўваем. І я хочу сказаць, што нават на сённяшні дзень, конечно, гэта просто, мне здаецца, беспрэцэдэнтна ідзе падтрымка Беларусі у Злучаных Штатаў на самых разнастайных узроўнях. І, конечно, хацелася б, каб яна больш працягвалася, магчыма, з'яўленне большай колькасці разнастайных праграмаў, магчымасцяў да грантаў, які б маглі атрымліваць розныя беларускія арганізацыі, які б маглі развіваць беларускую ідэнтычнасць, перш за ўсё, тут сваю культуру і гісторыю. І каб была такая магчымасць, каб яна была даступная як мага больш. І, конечно, безумоўна, каб у Злучаных Штатаў і ўраду было у прыярытэце падтрымка правоў чалавека, не за фінансавыя інтарэсы. Скажыце, а што будзе асабіста вам хацелася б зрабіць для беларусаў і Беларусі? Тое, што, магчыма, у вас нейкая ідэя X, дапаможа людзям там? Вы маеце на ўвазе, калі б не была магчымасць там прыехаць у новай Беларусі? Не, зараз з Амерыкі, што на вашу думку можна было б зрабіць, каб чагосьці, напрыклад, там яшчэ трошкі вы здабылі, не ведаеце грошы, ці што б вам асабіста хацелася б у чым паспрыяць беларусам у Беларусі? Зразумела, палітычна вы сказалі пра палітвязняў, але, магчыма, нейкі іншы таксама інструмент. Я асабіста бачу вялікае значэнне ўсё ж такі культуры на Беларусі. І ўвогуле нават і падчас пратэсту, і падчас рэвалюцыі, і прычым беларуская рэвалюцыя, яна мае гэтае адценне менавіта культурнае, менавіта такого арт-кірунку. І, напэўна, мне б хацелася як мага больш рабіць разнастайных праектаў, звязаных менавіта з гэтым. То есть, напрыклад,
мець магчымасць прывезці сюды у Амерыку розныя беларускія, ну, ад выставаў да канцэртаў. Вось. І мы таксама плануем гэта рабіць абавязкова, і вот хацелася б на гэта знайсці фінансаванне, магчыма, інвеставанне, потому что гэта б стварыла магчымасць, па-першае, для беларусаў, для творцаў, мастакоў і так далей выехаць, паказаць сваё мастацтва. Вось. Ну і, конечно, для нас пабачыць сваё, вось, і навучыцца нарэшце ганарыцца сваім і даведацца, што яно і ў нас ёсць, потому что шмат людзей зараз прасыпаецца, прачынаецца, і такая вот, напэўна, самая, ну, для мяне вельмі такая ўзрушлівая тэндэнцыя, што беларусы сталі цікавыя самімі сабе. То есть зараз мне цікава, потому что гэта беларускае. Я хачу чытаць беларускія кнігі, я хачу размаўляць па-беларуску і слухаць сваю беларускую музыку. Усё ж такі гэта было, але не ў такой ступені, і вот мне бы вельмі хацелася даць магчымасць яшчэ як мага больш загучаць вот нашай беларускай культуры, нашаму мастацтву па ўсяму свету, у тым ліку ў Злучаных Штатах. Ну, напэўна, так. Дзякуй вялікі, Надзея. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння маім госцем з Каліфорніі была Надзея Нортан, прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў Амерыкі, прадстаўніца беларускай дыяспоры, беларуска з Менску. Дзякуй вялікі, Надзея. Я нагадаю нашим гледачам, што Прагі для вас працаваў я, Дмітрий Гурневіч, вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Будьце разам з намі, заставайцеся разам са свабодай. Дзякуй. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.